Першае маё жаданне гэта было ўзяць у рукі зброю і ехаць на Украіну, каб адпомсціць за тое, што з маім жыццём зрабілі. Кладзешся спаць і думаеш, ці добра, што дзень прайшоў, цябе не затрымалі, і прасыпаешся ты з думкай аб тым, што ці затрымаюць цябе сёння. Як 1,5 гады не бачу сваіх дзяцей, сваю сям'ю, родных. Яму было вельмі сорамна, але ён папрасіў пра дапамогу і слушна зрабіў. Сума для майго лячэння вельмі непад'ёмная, я не змагу сам гэта зрабіць. Вітаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы, і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. За час існавання праграмы мы, дзякуючы вам, нашым гледачам, дапамаглі больш за сотні нашых герояў. Сярод іх як і сем'і палітвязняў, так і рэпрэсаваныя беларусы. З Беларусі, Украіны, Грузіі, Літвы, Польшчы і іншых краёў. Вы бачыце толькі маленькую частку нашай працы на экране. А насамрэч гэта пастаянная камунікацыя, стэлефаноўванне, ліставанне з нашымі героямі і з тымі, хто хоча ім дапамагчы, з вамі, нашымі гледачамі. Некалькі тыдняў таму да нас у Інстаграм напісаў актывіст Барыс, які цяпер знаходзіцца ў Вільні. Яму было вельмі сорамна, але ён папрасіў пра дапамогу і слушна зрабіў. Барыс наведваў практычна ўсе пратэсты. Пад ціскам КДБ ён быў вымушаны з'ехаць з радзімы. Пасля пераезду Барыс сутыкнуўся з шэрагам праблем. Памёр яго тата, ён нават не змог наведаць пахаванне. Былі праблемы з самазабеспячэннем, з працай, а таксама з'явіліся немаверныя праблемы са здароўем. Давайце паслухаем яго гісторыю. Я вырашыў напісаць у праграму «Беларус беларусу», бо з-за таго, што я згубіў усё, што ў мяне было, мне прыйшлося з'ехаць. Вельмі цяжка пачынаць усё з нуля, і з-за гэтага пачалася глыбокая дэпрэсія, я ўпаў у дэпрэсію, я не бачу нікога ўжо больш як 1,5 гады не бачу сваіх дзяцей, сваю сям'ю, родных. І вось на фоне гэтай дэпрэсіі, на фоне гэтых усіх цяжкасцей пачаліся праблемы са здароўем, пачалі выпадаць зубы ад таго, што не хапае, на нервнай почве не хапае, вітамінаў не хапае, усяго таго, што патрэбна арганізму. І яшчэ апошнім часам яшчэ сітуацыя пагоршылася, памёр бацька, і ад таго, што я не змог паехаць на пахаванне, і я прачаўся з ім па тэлефоне, мне проста паказалі. Яшчэ горш стала, і я ляжаў, прыйшлося легчы ў бальніцу, каб я нічога не еў, схуднеў, і ўсё ж такі я дзякуючы літоўскім дактарам, якія вельмі дапамагаюць тут. І дзякую Богу, гэта было такое дапамога вельмі добрая. І я трошкі узняўся, і тады ўжо, калі выйшаў з бальніцы, вырашыў напісаць праграму, бо сума для майго лячэння вельмі непад'ёмная, я не змагу сам гэта зрабіць. Калі палічыць дакладна, то каля 5000 еўра, бо это не адзін зуб, это 5 зубоў трэба паставіць, і гэта вельмі шмат. Я пачаў спачатку гэта рабіць, але ўсё, што мне хапіла, гэта толькі пачатак, і ўсё. І грошы скончыліся. Тым больш я пасля бальніцы згубіў працу. Цяпер я без працы, і ось цяпер шукаю зноў непад'ёмныя грошы для мяне. Мы знаходзімся ў карчме 1863. Я калі прыехаў у Вільню, мяне запрасілі сюды. Неяк так атрымалася, што я шукаў працу праз Фейсбук, і мяне знайшлі уладальнікі гэтага месца і запрасілі сюды дапамагчы ім адчыніць. Зрабіць у іх была вельмі цікавая ідэя, як зрабіць. Яны расказалі мне пра гэтае месца, што тут збіраліся паўстанцы 1863, і кажуць, што бываў сам Кастусь Каліноўскі разам з Зігмунтам Серакоўскім. І мяне гэта вельмі зацікавіла, і мы вырашылі зрабіць з гэтага месца
тое самае, як можа быць было так, як у 1863 годзе. Каб цяпер сучасныя паўстанцы беларусы збіраліся, было месца для іх збору магчымага, дзе яны маглі б збірацца, вырашаць свае пытанні, свае рэчы. З Барысам мы працавалі амаль год, і я могу сказаць, што гэта вельмі адказны, вельмі удзячны астатнім за працу, вельмі цікавы чалавек. З ім было, па-першае, цікава, у некаторых момантах складана, але цікава працаваць, таму што такія былі перыядычна замовы на ежу, якія, было цікава шукаць, але не заўжды зусім лёгка. Я вельмі рада, што у мяне ёсць вопыт працы з ім, ён шмат чаму мяне навучыў, таму што для мяне гэта быў такі першы вопыт у жыцці. І я магу параіць Барыса як вельмі прафесійнага, вельмі адказнага чалавека. У Беларусі я працаваў шэф-кухарам у санаторыях нашых, спачатку недалёка ад Мінску, потым мяне запрасілі трошкі далей у Брэсцкую вобласць. Это ўжо было перад тым, як мне прыйшлося пакінуць радзіму. Канешне, у Беларусі працаваць было нашмат прасцей і спакойна для свайго стану, бо ты знаходзішся дома і ты адчуваеш сябе нашмат лепей, чым тут. Я даже не думаў Я заўсёды ўдзельнічаў у кожным маршы, заўсёды хадзіў, дапамагаў, і мой пратэст такі быў не толькі па маршах нядзельных, але я яшчэ мог хадзіць па гораду і налепачкі ляпіць такія бел-чырвона-белыя, такія, каб усе бачылі. Канешне, я так аглядаўся з усіх сторон, але калі вельмі важна было заўважаць, што калі ты клеіш эту налепачку і побач стаіць, бачыць чалавек, што ты робіш, ён улыбаецца і паказвае табе во, і ты разумееш, што нікуды гэты пратэст не дзеўся, ён ёсць і ён будзе заўжды. Толькі ён трошкі цяпер забіты. Знаходзішся там, канешне, вельмі цяжка жыць у тых умовах 2 гады. Да мяне прыйшлі, адзін момант прыйшлі на працу супрацоўнік КДБ, куратар, на маім рабочым месцы, які курыраваў гэта месца, гэта санаторый. Праз руководства, праз дырэктара санаторыя пачалі ціснуць на мяне, каб я супыніў сваю актыўную дзейнасць, каб я перастаў усюды ўдзельнічаць, каб я закрыў свой рот і маўчаў. Бо калі я гэта не зраблю, на мяне завядуць крымінальную справу. Я, канешне, трошкі спачатку спужаўся, потом ўсё ж такі вырашыў, што махнуў рукой, не я адзін такі, але ціск пачаўся яшчэ болей, і мне прыйшлося звольніцца. Я змяніў месца працы, і ўжо потым праз некалькі месяцаў мне паведамілі, што прыходзілі на былую працу і забралі ўсе дакументы, касаючыся мяне. І вось тады я зразумеў, што куды б я не паехаў, дзе б я не схаваўся, маё затрыманне — гэта толькі момант часу. Ты 2 гады кладзешся спаць і думаеш, ці добра, што дзень прайшоў, цябе не затрымалі, і прасыпаешся ты з думкай аб тым, што ці затрымаюць цябе сёння. І вось гэта нядзеля апошняя была настолькі цяжкай, бо я кожны раз, выходзячы на вуліцу, азіраўся спачатку. І калі яшчэ з мітынгаў асталась рана такая, што калі нехта ззаду ідзе, ты інстынктыўна, і цяпер гэта ёсць, я ужимаю плечы, бо памятаю, як на мяне бег хамапавец з дубінкай, і мяне спасла жанчына, якая мяне цягнула проста. Так бы я, можа, ўжо не атрымаў бы траўму. Вельмі сумую па сям'і, па дзецях. І это вельмі цяжка перажываць, бо яны растуць без мяне. Дачка не разумее, чаму так атрымалася. Яна разумее, што адбылося ў 20-м, што потым адбывалася, яна ўсё гэта разумее, але яна не разумее таго, што было б лепей. І калі я ёй сказаў, што ці ты мяне бачыш па тэлефоне, мы можам з табой сазваньвацца, размаўляць, я вас бачу, то калі б мяне пасадзілі, я астаўся ў Беларусі, мяне пасадзілі, ты б мяне зусім не бачыў. Ніхто ж не ведае, колькі мяне далі, якія статьі мне шыюць, і што там яны ўвогуле на мяне маюць. І
сколько б мне далі, 10, 12, ну, хай 3 гады, але 3 гады ты мяне зусім не ўбачыла. І які б я выйшаў адтуль, як там катуюць, і чалавек выходзіць страчвае ўсё сваё здароўе. Яна зразумела, але ўсё ж такі вельмі цяжка не бачыць, як дзеці растуць, як яны вучацца, ты не маеш магчымасці іх абняць, і гэта вельмі, это не тое, што цяжка, это зусім выбівае. Яшчэ б'е тое, што адзін, і ты губляеш сям'ю, калі ты мы вырашылі з жонкай разысціся, бо яна асталася там, яна не хоча кідаць сваіх бацькоў, таму это вельмі цяжка. Сям'я разбурана не толькі жыццё, а разбурана ўсё, што толькі магчыма было зрабіць благое, улада і дыктатар зрабілі. І робяць, і працягваюць рабіць. Тое, што б'е псіхалагічна па мне, гэта нашы палітвязні, за якіх ты перажываеш смерць а-ля Пушкіна, смерць Ашурка і другіх палітвязняў. І так, як іх там катуюць, гэта вельмі балюча. Балюча таго, што ты не можаш нічога з гэтым зрабіць. І адчуванне таго, што ты ў бяспецы і ты не можаш нічога зрабіць, дапамагчы тым людзям, якія незаслужана сядзяць, это вельмі цяжка. Слёзы за тое, што адбываецца, і ты з гэтым не можаш рабіць. І слёзы, калі памірае бацька, ты не можаш нічога зрабіць з гэтым і паехаць развітацца. Таксама слёзы. Першае маё жаданне гэта было ўзяць у рукі зброю і ехаць на Украіну, каб адпомсціць за тое, што з маім жыццём зрабілі. Нервны зрыв здарыўся нечакана, бо я калі так успамінаць, то я і не зразумеў, што гэта быў нервны зрыв. Гэта быў дзякуючы майму доктару, псіхатэрапеўту, якая першы раз прапанавала, калі я прыходзіў да яе, прапанавала легчы ў бальніцу, я адказаўся, бо думаю, ну навошта мне гэта. Другі раз яна прапанавала, я таксама адказаўся. Але калі прыйшоў ужо трэці раз, і яна спытала, що ж такі бальніца, вам яна патрэбна, я кажу, не, яна кажа, паглядзіце на сябе ў зеркало. Я паглядзеў на сябе ў зеркало, у мяне і заўважыў, што нейкі такі, як нешта ў галаве перамкнула, і я сябе ўбачыў з другой стороны, бачу, што у мяне грамадныя кругі пад глазамі, чорныя, я схуднеў, упаўшыя шчокі. Я зразумеў, што апошні раз я еў, можа, месяц назад. Я не разумеў, што я не ем нічога. І вось, дзякуючы псіхатэрапеўту, я зразумеў, што я павінен легчы ў бальніцу, я пагадзіўся. У мяне дыагнаставаная клінічная дэпрэсія, якую мне паставілі ў бальніцы, і якую мне цяпер лечаць. Дапамагаюць, і я працягваю хадзіць да псіхіатра, працягваю працаваць з гэтым. Пакуль даецца, канешне, гэта ўсё цяжка. Прагнозы такія, пакуль што не вельмі яны добрыя, бо спачатку нервны зрыв, тады бальніца, потым смерць бацькі, цяпер маці дыагнаставалі рак, і такое адчуванне, што яшчэ праблема моя не вырашаецца, а яшчэ больш на мяне. І мне прыходзіцца ад таго, што з усіх бакоў цяжка, дэпрэсія, каб не лекі, канешне, было б горай, а лекі дапамагаюць стабілізаваць стан. Я цяпер адчуваю сябе такім роўным такім на роўнай паверхні, і нічога не адбываецца, мне не горай, але не лепей. І прагноз майго псіхіатра, яна сказала, што не меней, чым яшчэ паўгода. Рэсурсы такія, і мне, насамрэч, я такі трошкі закрыты чалавек, і ў мяне мала сяброў, але ўсё ж такі яны ёсць, яны дапамагаюць размовамі, мы размаўляем. Таксама гэта месца дапамагае, калі зусім цяжка становіцца, ты прыходзіш сюды, нягледзячы на тое, што тут не працуеш, але ты прыходзіш, і ўсё ж такі, я калі заходжу сюды, я заўсёды кажу прывітанне, Кастусь, это вельмі важна. І ты прыходзіш, ты набіраешся тут сілы, ты адчуваеш сябе на радзіме. Гэта месца такое эмоцыі, яно дапамагае. Той, хто сюды прыходзіць,
кажуць тое самае. І спадзяешся, што ўсё будзе добра. Рукі, дзякуй Богу, рукі, галава на месцы, ногі таксама ёсць, і трэба неяк дзяржаць сябе ў руках, бо калі ты забываешься, што з табой забываешься, не трымаеш сябе ў руках, адбываецца тое, што адбылося са мной. Это ты нічого не ясі, і ты не разумееш, што ты робіш. Это як робот, у якого нема душы, які просто ходзіць і ходзіць. Я, канешне, хацеў бы вывесці такое, што каб хто можа дапамагчы знайсці добрую працу, якая дастаткова добры заробак. Бо тут, каб адчуваць сябе у добрым стане, каб адчуваць, што ты больш-менш у бяспецы, то зарплата павінна быць не меней, чым 1400, бо мне трэба аплачваць это жыллё, плюс лекі, плюс лячэнне. І таму, калі хто можа дапамагчы знайсці такую працу, я не абавязкова кухарам, я магу пайсці вадзіцелем, у мяне ёсць права. Я могу, можа, якім менеджером, бо по образованию мне другое, адукацыя другая, вышэйшая, я управленец, менеджер. Можа, хто зможа дапамагчы грашыма на установку на рашэнне гэтых праблем з зубамі, бо я не магу таксама ад таго, што іх няма, не магу улыбацца. І гэта вельмі б'е таксама па стане здароўя. Што заўсёды ты, калі цябе нехта пытае, ты размаўляеш, ты хочаш улыбнуцца, ты не можаш, бо гэта вельмі непрыгожа выглядае. Можа, хто можа дапамагчы грашыма, можа, ёсць якая арганізацыя, якая можа не абавязкова мне пералічваць, а можа аплаціць паслугі гэтай клінікі, куды я звярнуўся па дапамогу. Ведаеце, я хочу сказаць, што калі вам патрэбна падтрымка, не саромцеся, пішыце да нас. Мы прыедзем і раскажам вашу гісторыю. Калі вы хочаце падтрымаць Барыса, лістуйце да нас з любога пункту свету, публічна альбо ананімна. А галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы? Разам, там і радзіма.